кажи. Ой, я зараз спекуся, як блін на пательні. Салют, Настя і Кася. Привітання, наші поважані глядачі. О, передача уже почалася. Доброго ранку усім! А ви що, у принцес гуляєте? З чого ти взяв? Ну як же, Віри раніше тільки принцеси носили. А зараз усі носять. Хто не жадає притомність згубить за такої спекоти. А ти, Лесик, у таку гарячину як охолоджуєшся? Я, мороженое ем, воду пью и одежду легкую натуральную пронаю. Что и вам робить раю. О, а я ще один дійсний сродок від спекоти вспомнила. Плавання у морі океані. І де ти у нас море океан знайдеш? Ну, і речка подійде, і в озеро, і навіть невеликий ручай. А у особистих випадках можна і у ванну холодненької води напустити. Ты скажи еще, что в холодильник можно залезть. А что? Можно, только ненадолго. Про холодильник я, відомо, пожартовала. Ха, уявляю, чтоб вы сказали, коли б на Венеру трапили. Менавіта Венера лічиться самою гарячою планетою нашої сонячної системи. Молодчина, Настя. Ведаешь, температура на поверхне Венеры амаль 500 градусов по Цельсию. Ну, вот уявить страшно. А на якой з планет, Лесик, самая низкая температура? На Уране. Температура там минус 224 градусы по Цельсию. Гэта ж і вокам не міргнеш, а у лядяж ператворишся. Як добре, що ми живемо на нашій чудовній планеті Земля. Ага, і тепер мне зразуміло, чому зелені чоловічки до нас прилітають. Які зелені чоловічки? Ти іншопланетян маєш на увазі? Іх, бідні, як же їм живеться на своїх планетах, коли там просто немагчимо жити? Думаєш, іншопланетяне прилітають до нас, каб криху побыть у нормальних умовах? Я упевнена у гэтым. А хочете поглядеть мультик про зеленых человечков? Ух ты, я з великим задоволенням, бо вельми люблю такі історії. І я люблю. А давайте глядеть. А вось калі б до нас, ото пра ранак, іншапланетяне завіталі, ви б не спужаліся? Я ні, бо давно до зустрічі з ними рихтуюся. А ти, Настя? Не ведаю. Напевно, розгубилася би. Значить, каб такого не відбулося, будем тренуватися. А як? Зараз убачите як. Куди гэта яна? Не ведаю, не сказала. Піп, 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 піп. Тюлас, маняв мяс. Ой, Ой, Тюлас, ужак. який ж ти ужак. Гэта хто, іншопланетянин? да не, Кася, тільки іншопланетянку з себе розігрує. Піп, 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 піп. Переходжу на мову об'єктів. Гей, хіба так гостей зустрічають земляні? Привітання. Прилетели, значится, а мы вас чекали. Мы, земляне, рады вітать вас на нашей планете. Отчувайте себе, як дома. І нас не бойтеся. Ми сябри. А я і не боюся. Давайте знайомиться. Давайте, я Лесик. А я Настя. А мене зовуть Ясак. Вельми приємно, Ясак. Може, кави чи гарбати? Не відмовлюся. Я стільки іншопланетних годов провела на кораблі, що криху проголодалася. Я зараз. А мультики вы любите? Мультики? А гэта што? Это самое лепшее, что есть на свете. Вот глядите. Поважаная Ясак, гарбата с кавой на столе. Гостинно запрошаем. Дякуй! Ой, зараз допоможіть мені зняти гэту космічну попратку, то я зваруся. Ой-ой. Фу, ой. Фу, дякуй. Ну що, репетиція зустрічі з іншопланетним розумом пройшла видатно. Могу за вас не хвилюватися. А ти не спиняйся, Насточка. Робимо вечір. О. Я стараюся. О, а вось би у зайцов був такий хвостик, як веєр. І пригожа, і корисна. Такі?
А давайте наогул про розныя хвасты пагаворым. Думаю, і нашим глядачам буде цікаво довідатися, на що яны жывёлам патрэбныя, так, сябры? Толькі інфармацыю зараз у камп'ютары пашукаю. Шукай. Так. Вось, слухайте. Слухаем? Хвост іграе ў жыцці жывёл значную ролю. Ну, гэта вядома, не просто ж ён так вырас. Так. А называйте мне жывёл, пра хвасты якіх хочаце даведацца. Ну, пачнем з вавёркі. Вельмі грацыёзнае стварэнне. І хвосцік у яе адзін з самых прыгожых. Так, паглядзім. Ага. З дапамогай свайго пушыстага хваста вавёрка саграваецца зімой. Яна накрываецца ім нібы коўдрай. Правильно. А яшчэ хвастом вавёрка кіруе, калі скача з галінкі на галінку. Ён дапамагае ёй трымаць раўнавагу. І хвост для вавёркі яшчэ і парашут. Як гэта? А вось уявіце, за вавёркай гоніцца куніца. Усё вышэй і вышэй збіраецца па ялінцы вавёрка. Амаль да самай вершаліны. Але куніца не адстае. И что, вавёрка кидается вниз? Так, яна лапкі распластвае, хвост расправляе і плаўна прызямляецца на зямлю. А у куніцы так хвост не працуе. Вядома. І пакуль куніца спусціцца ўніз, вавёрачка паспее ўцячы. Ой, цудоўны вавёрчын хвосцік. А я б яшчэ хотела про хвост бобра доведаться. Можна, слухайце. Свой хвост бабёр выкарыстоўвае ў якасці руля і вясла, калі плавае і нават ловіць ім ежу. Цікаво як. А что ты нам расскажешь про хвосты малпачак? А про гэтыя хвосты я могу расказаць. Расказвай, Катя, я не супраць. Малпы вельмі любяць вісець на сваіх хвостах і раскачвацца на іх нібы на арэлях. Ух ты, і ў парк атракцыёнаў хадзіць не трэба. А рэлі заўсёды з сабой. А як яшчэ пра хвост рака даведалася? Калі ласка, хвост у рака сапраўдны мотор. Уперад па дну рак паўзе павольна, але пры небяспецы хутка-хутка адвяслоўвае пад сябе ваду хвастом і знікае ў нары. Малайчыны які. А вось хто з жывёл можа згубіць свой хвосцік спецыяльна, ведаеце? Вядома, ведаем. Вось нашы гледачы кажуць, што гэта яшчарка. Але не хвалюйцеся, хвосцік у яе потым новы вырасце. А яшчэ хвасты жывёлам дапамагаюць выказваць свае эмоцыі. Ведаю, сабака, напрыклад, калі палохаецца чаго-небудзь, хвост падціскае. А калі сярдуе, трымае яго моркаўкай. А калі ў сабакі добры настрой, яна віляе сваім хвосцікам. А у катоў і кошак усё наадварот. Калі хвост падняты трубой, яны адчуваюць сябе добра. А калі віляюць ім, дык раззлаваныя. Гэта я аднойчы назірала. А я прапаную зараз паглядзець яшчэ адзін ранішні мультфільм. Хто за? Усе! Сябры, вы ж з намі. Што за пытанне, Кася? Вядома, дзяўчынкі і хлопчыкі з намі. Вось і падышоў да завяршэння сённяшні добры ранак. Мне дык ён вельмі спадабаўся. Мы павесяліліся і шмат пра што даведаліся. Хутка канікулы скончацца і пачнуцца заняткі ў школах. Лесік, ты не настройвай нашых гледачоў на сур'ёзны лад. Рана яшчэ, сябры, канікулы працягваюцца. А гэта значыць, што мы будзем адпачываць і новымі ўражаннямі назапашвацца. Памятаеце пра конкурс «Мой летні адпачынак»? Мы чакаем ад вас расказаў, фотаздымкаў і малюнкаў. Но мы сустрэнемся, як заўсёды зранку, У нашым добраранку! Не праспіце!